Вітаначкі шаноўныя, на сувязі зноў Белгеймінг. У юнацтве у мяне не было кампутара, затое была першая PlayStation, хоць і пад канец ейнага жыццёвага цыклу. І ў той час гэта быў цэлы сусвет, які змясціўся ў шэрую скрынку з дыскаводам. Я правёў з ёй шмат гадзін, але адна гульня запомнілася мне асабліва, і гэта была Metal Gear Solid. Я тады не да канца разумеў, пра што яна, але яна чапляла атмасферай, галасамі і дзіўнай падачай. Здавалася, што гэта не проста гульня, гэта нешта большае. Было ўражанне, быццам бы хтосьці кіно ў гульню будаваў, хаця гэта не так далёка ад праўды. З самага пачатку гэтага канала я заўсёды жадаў распавесці аб гэтай серыі, вярнуцца да яе ўжо з новым поглядам, з разуменнем і з дарослым досведам. І вось зараз праз гады я змог гэта зрабіць. Я перайграў некаторыя часткі, упершыню прайшоў чацвёртую і нарэшце сабраў усё разам. Але немагчыма казаць пра Metal Gear, не згадаўшы імя Хідэа Кадзімы, чалавека, без якога гэта серыя папросту не існавала. Пачаўшы сваю кар'еру ў Konami ў сярэдзіне 80-х, Кадзіма дэбютаваў як рэжысёр з першай Metal Gear для MSX2. Ужо тады, нягледзячы на тэхнічнае абмежаванне, ён укараніў элементы, якія пазней стануць яго фірмовымі. Ухіл ад прамога гвалту на карысць стэлса, сюжэт з палітычным падтэкстам і разбурэнне чацвёртай сцяны. І з кожнай новай часткай серыі ад Metal Gear Solid на PlayStation да фінальнага акорду ў выглядзе The Phantom Pain, Кадзіма ўсё глыбей даследаваў тэмы вайны, кантролю, ідэнтычнасці, ахвярнасці і інфармацыйнай эпохі. Ён убудаваў складаныя наратыўныя канструкцыі, дзе гулец станавіўся не проста назіральнікам, а ўдзельнікам, часам нават ахвярай філасофскіх і этычных эксперыментаў. Кадзіма вельмі любіць ламаць жанравыя і механічныя шаблоны. Ён заўсёды ўстаўляў у свае гульні нечаканыя элементы, ад босс-файту з тэлепатамі, якія чытаюць карту памяці, да моманту, калі гульня літаральна кажа табе, што яна гэта сімуляцыя. На працягу сваёй кар'еры ён эксперыментаваў са стылістыкай, гукавым дызайнам, монтажом і ўсё дзеля апускання ў свет, дзе межы паміж рэальным і віртуальным сціраюцца. Ну і пра творчую схільнасць, якая стала мемам, сканаваць ступні актрыс, таксама давайце не забываць. Ёсць тут нешта агульнае з яшчэ адным японскім выбітным геймдызайнерам. Аднак з ростам маштабу праектаў узрасла і напруга паміж Кадзімай і Konami. Пасля шматгадовага канфлікту ў 2015 годзе шляхі Кадзімы і кампаніі разышліся, і ён заснаваў уласную студыю Kojima Productions. Гэта знаменавала канец эпохі Metal Gear пад ягоным кіраўніцтвам. І хоць цяпер ён займаецца прадзюсаваннем новага сусвету Death Stranding, у нас ёсць тоўстая спасылка да яго першага тварэння ў выглядзе персанажа з вельмі знаёмай нам знешнасцю ў Death Stranding 2 і абяцанне заняцца працай над духоўным пераемнікам Metal Gear. Тым не менш, уплыў Кадзімы на гульнявую індустрыю немагчыма пераацаніць. Ён стаў першым геймдызайнерам, чыё імя гульцы пачалі асацыяваць з аўтарскім стылем, як рэжысёраў у кіно. І гэта не дарма, бо менавіта з кіно Кадзіма і бярэ натхнення для сваіх праектаў, прычым не толькі з японскага. У ягоных праектах лёгка ўбачыць як кліше з захаднага кінематографа, так і яскравых гіпертрафіраваных персанажаў на манер японскай мультыплікацыі. Чалавек папросту бярэ ўсё лепшае са свайго досведу і выкарыстоўвае, каб перадаць свае думкі праз гульні, як від мастацтва. Менавіта праз такі падыход Кадзіма і набыў папулярнасць як геній, хаця гэта і гучыць ужо як мем. Геймплейна гульні серыі Metal Gear уяўляюць сабой стэлс-экшн у шпіёнскім сеттынгу. Шмат хто лічыць гэта эталонам жанру, як мінімум ягоным пачаткам. Яны пачалі выходзіць яшчэ на старых кансолях MSX2, хаця і папулярны яны былі пераважна на японскім рынку. Сусветна вядомай серыя пачала быць толькі пачынаючы з Metal Gear Solid, якая выйшла на PlayStation 1 у 98 годзе і была тэхналагічным шэдэўрам таго часу, выціскаючы ўсе магутнасці плойцы. Некаторыя гульні, як, напрыклад, Metal Gear Solid 4 альбо PSP спін-оффы тыпу Peace Walker апынуліся эксклюзівамі, то бок закладнікамі сваіх сістэм, што я лічу злачынствам. Так ці інакш, сёння перапраходзіць усе гульні серыі гэта справа для энтузіястаў. Для кагосьці некаторыя давядуцца састарэлымі графічна ці маральна, хтосьці не захоча займацца эмулятарамі альбо пошукамі старых кансоляў, а камусьці ўвогуле будзе нудна разбірацца ва ўсёй гэтай храналогіі і глядзець доўгія
кат-сцэны. Часамі гэта проста філасофскія дыялогі на паўгадзіны ці нават больш. Як заўсёды, я пагуляў у гэта за вас. І вось што я магу сказаць. Кадзіма заклаў падмурак, але сапраўдная магія Metal Gear раскрываецца тады, калі мы апускаемся ў яе сюжэт. Дарэчы, адразу магу папярэдзіць, што гэта відэа цалкам складаецца са спойлераў, але наратыў гульня гэтай серыі вельмі заблытаны, у тым ліку і па храналогіі. Я прывёў толькі самыя асноўныя падзеі, таму нават калі вы паглядзіце ўсё, то гуляць у гэта самастойна і шукаць больш дэталяў будзе ўсё адно вельмі цікава. І пакуль я не пачаў, хачу адразу падкрэсліць, што ўсё апавяданне тычыцца выключна гульнявых падзей, а ўсе супадзенні з рэчаіснасцю усяго толькі выпадковасць. Адлік можна весці яшчэ з пачатку 20-го стагоддзя. Пасля Першай сусветнай вайны некалькі ўплывовых людзей з ЗША, Расіі і Кітая стварылі таемную арганізацыю – Камітэт мудрацоў. Іх мэта была, здавалася, высакароднай – прадухіліць новыя войны і падзяліць уплыў паміж супердзяржавамі. Але ў выніку гэтае таварыства ператварылася ў тых самых лялькаводаў, якія праз грошы інфармацыю кіравалі планетай. З гэтага камітэта бярэ пачатак тое, што пазней стане вядома як філосафы, а затым патрыёты. Але самае галоўнае, адной з іх лідараў стане жанчына, якой наканавана стаць легендай. Яе звалі проста Босс. Яна ваявала ў другой сусветнай, уплывала на гісторыю і ўрэшце ператварылася ў сімвал ідэі салдата без радзімы. Усё, што здарылася потым, клоны, паўстанні, звышдзяржавы і канфлікт вакол Metal Gear, гэта вырастае з яе спадчыны. І каб зразумець, чаму Solid Snake аднойчы мусіць стаць героем, трэба пачаць з гісторыі яго ідэйнага продка, Біг Босса, вучня і забойцы сваёй настаўніцы. У 64-м годзе, у разгар халоднай вайны, малады аператыўнік ЦРУ Джек, пазней вядомы як Naked Snake, атрымлівае заданне пад кодавай назвай «Віртуозная місія». Ён мусіць пранікнуць на тэрыторыю Савецкага Саюза, якая стылізаваная пад джунглі, і выратаваць вучонага Мікалая Сакалова, стваральніка чалавекападобнага танка «Шагаход», прататыпа будучых Metal Gear. Снайк працуе пад кіраўніцтвам майора Зіро з падтрымкай парамедыка і Сігінта. Ён паспяхова дабіраецца да Сакалова ў джунглях, але місія бурыцца. Яго настаўніца, легендарная Босс, здраджвае яго, пераходзячы на бок савецкага палкоўніка Яўгена Воўкіна, жорсткага шпіёна па мінушцы Грамабой, які валодае экстрасэнсорнымі здольнасцямі, маніпуляцыяй і электрычнасцю. Разам з Босс дзейнічае яе элітны атрад Кобра, байцы з пазыўнымі боль, страх, канец, лютасць і смутак, чые імёны адлюстроўваюць эмоцыі, звязаныя з іх мінулым, альбо баявымі навыкамі. Босс крадзе Сакалова і 2 ядзерных зарада, а Волгін узрывае адзін з іх, каб выпрабаваць шагаход, ставячы свет на мяжу вайны. Снайк атрымлівае цяжкія раненні і эвакуіруецца. Праз тыдзень ЦРУ запускае аперацыю Snake Eater альбо пажырацель змей. Задача Снайка знішчыць шагаход, ліквідаваць Волгіна і Босс, а таксама даказаць невінаватасць ЗША ў ядзерным інцыдэнце. Ён сустракае Еву, агента ЦРУ пад пакрыццём, якая выдае сябе за палюбоўніцу Волгіна. Снайк змагаецца з атрадам Кобра, і кожны з гэтых босаў мае свае асаблівасці. Боль кіруе восамі, страх майстар утоенасці, канец найстарэйшы снайпер, лютасць выкарыстоўвае агнямёт, а смутак, які з'яўляецца загінулым салдатам праз прывіднае бачанне, паказвае Снайку ягоных ахвяр. З дапамогай Евы Снайк разбурае шагаход і перамагае Волгіна ў сутычцы. У фінале ён сустракаецца з Босс на поле кветак. Яна раскрывае, што яе задача была часткай плана ЗША. Яна наблізілася да Волгіна, каб прадухіліць вайну, але была падстаўленая. Снайк, нягледзячы на глыбокую сувязь з Босс, яна была яму літаральна як маці, вымушаны забіць яе па загадзе. Look at this scar. This is proof that I was once a mother.
I gave up my body and my child for my country. There is nothing left inside me now. Nothing at all. No hatred, not even regret. And yet sometimes at night, I can still feel the pain creeping up inside me, slithering through my body like a snake. I've never talked this much about myself before. Thanks. Thanks for listening to me. I feel content. Snake, commence the operation. I raised you. I loved you. I've given you weapons, taught you techniques, endowed you with knowledge. There is nothing more for me to give you. All that's left for you to take is my life, by your own hand. One must die, and one must live. No victory, no defeat. The survivor will carry on the fight. It is our destiny. The one who survives will inherit the title of boss. And the one who inherits the title of boss will face an existence of endless battle. I'll give you 10 minutes. In 10 minutes, MiGs will come and bomb the hell out of this place. If you can beat me in less than 10 minutes, you'll be able to escape in time. Let's make this the greatest 10 minutes of our lives, Jack. Boss. You're a soldier. Finish your mission. Prove your loyalty. Face me. Take this. Keep it safe. It's our only hope. A patriot? Why are you giving me this? Jack. Or should I say, Snake? You're a wonderful man. Kill me. Kill me now. Do it. There's only room for one boss and one Snake.
Пасля місіі ён атрымлівае тытул Big Boss, але пазнае ад Евы, што яна падвойны агент, якая скрала дадзеныя для Китая, а патрыёты, будучая арганізацыя майора Зіро, маніпулявалі падзеямі. Расчараваны здрады сістэмы, Снейк сыходзіць у цень, несучы боль страты. Праз гады пасля смерці Босс, яе вучань, цяпер вядомы як Big Boss, стаў жывой легендай і сімвалам для салдатаў усяго свету. Яго гены і бескаштоўны вопыт баявога камандзіра лічыліся ідэальным матэрыялам для стварэння новага пакалення салдат. Таемная арганізацыя патрыёты, спадчыннікі філосафаў, ініцыявала сакрэтны праект па кланаванні Big Bossa. Праект Liquid. Мэтай было стварыць не проста копіі, а ідэальных ваенных, якія б успадкавалі яго навыкі. У выніку было створана 3 клона. Першы, Дэвід, ён жа Solid Snake, гэта клон з рэцэсіўнымі генамі, лічыўся недасканалым, асновай для эксперыментаў. Элай, ён жа Liquid Snake, клон з дамінантнымі генамі, ён жа ідэальны спадчыннік. І Джордж, ён жа Solidus Snake, трэці сакрэтны клон, створаны пазней як кантрольны ўзровень для эксперыменту. Гэтыя 3 асобы, кожны са сваёй уласнай трагедыяй і стаўленнем да свайго бацькі, стануць цэнтральнымі фігурамі ў вялікай сазе пра ўладу, спадчыну і свабоду волі, якая разгортваецца на працягу ўсёй серыі. Забойства Босс — гэта стрыжань гульні, які паказвае, як вайна прымушае ахвяраваць блізкімі дзеля вышэйшай мэты. Снейк губляе настаўніцу, што пакідае ў ім траўму, падкрэсліваючы разбуральнасць канфліктаў. Чальцы Кобры — гэта не проста праціўнікі, а салдаты з трагічнымі гісторыямі. Смутак, які паказвае Снейку тых, каго ён забіў падчас сваёй місіі, нагадвае аб цане гвалту, намякаючы, што ўдзельнікі канфлікту незалежна ад боку з'яўляюцца ахвярамі. Дзеянне Metal Gear Solid Peace Walker разгортваецца ў 1974 годзе, праз 10 год пасля падзей Metal Gear Solid 3. Naked Snake, цяпер вядомы як Big Boss, расчараваны здрады сістэмы і смерцю Босс, пакінуў ЦРУ і заснаваў сваю прыватную армію Military Sans Frontiers, альбо Салдаты без межаў. Яго мэта — стварыць прытулак для наймітаў, вольны ад палітычных гульняў звыш дзяржаў. Разам з Казухіра Міллерам, сваім верным саюзнікам, Big Boss будуе базу Mother Base у Карыбскім моры. Іх арганізацыя прымае замовы на місіі, каб падтрымліваць незалежнасць і абараняць тых, хто не можа сябе абараніць. Снейк атрымлівае кантракт ад прафесара Рамона Гальвеса Мэны і ягонай студэнткі Пас Артегі Фернандес з Коста-Рыкі, краіны без армій. Яны просяць MSF расследаваць уварванне загадкавай узброенай групоўкі на іхнюю тэрыторыю. Снейк згаджаецца, нягледзячы на падазрэнні, і адпраўляецца ў джунглі Коста-Рыкі. Там ён сустракаецца з атрадамі ЦРУ і таямнічай групай, якая выкарыстоўвае перадавыя тэхналогіі, уключаючы беспілотныя машыны і прататып Metal Gear Peace Walker. Гэты крочачы танк, абсталяваны ядзернай зброяй і штучным інтэлектам, распрацоўваецца пад кіраўніцтвам доктара Хью Эмеріха, будучага бацькі Атакона, і яго калегі доктара Стрэнджлава. Праект фінансуе загадкавы лідар, вядомы як Колман, агент ЦРУ, які імкнецца выкарыстоўваць Peace Walker для стварэння сістэмы ядзернага стрымлівання, якая мусіць змяніць баланс халоднай вайны. Снейк з дапамогай Міллера, новабранца Чыка і французскай спявачкі Аманды, якая ўзначальвае мясцовых партызан, раскрывае, што Колман плануе запусціць Peace Walker для правакацыі ядзернага удару, каб даказаць эфектыўнасць ШІ ў ваенных канфліктах. Снейк змагаецца з атрадамі ЦРУ і механічнымі босамі Пупа, Хрисаліс і Кокон, а таксама сутыкаецца з Паз, якая аказваецца падвойным агентам, працуючым на Чыпар, новую арганізацыю, створаную майорам Зіро пасля расколу філосафаў. Паз спрабуе захапіць Peace Walker і перадаць яго Зіро, але яе план зрываецца. У кульмінацыі Снейк знішчае Peace Walker, але ШІ танка, заснаваны на асобы Big Boss, актывуе самазнішчэнне, каб прадухіліць катастрофу. Гэта прымушае Снейка зноў перажыць боль страты настаўніцы. Пасля перамогі ён даведваецца, што Гальварес — савецкі агент КДБ, а Паз маніпулявала ўсімі дзеля мэтаў Шыпар. Снейк адхіляе ідэалы Зіро аб кантролі сусвету праз інфармацыю і вырашае будаваць Outer Heaven — нацыю, дзе салдаты будуць вольныя ад маніпуляцый. Ён прымае ядзерную зброю з Mother Base, становячыся дэманам, гатовым да будучай вайны. Нягледзячы на тое, што гэтая гульня разлічана як спін-офф для партатыўнай кансолі, яна мае вялікае значэнне для разумення персанажаў і неверагодна глыбокую мараль. Peace Walker паказвае, як спробы Снейка стварыць мір для салдат прыводзіць да новых канфліктаў.
Знішэнне Peace Walker не спыняе пагрозу вайны, а толькі паглыбляе яго ўнутраны канфлікт. ШІ, заснаваны на босс, сімвалізуе яе імкненне да міру, але той факт, што яго выкарыстоўваюць для вайны, падкрэслівае, як ідэалы скажаюцца палітыкай. Снейк, прымаючы ядзерную зброю, становіцца часткай сістэмы, якую ненавідзіць. Peace Walker увогуле крытыкуе канцэпцыю ядзернага парытэту халоднай вайны, дзе зброя, створаная для міру, становіцца пагрозай. Колман і яго ШІ – гэта сатыра на мілітарызм і веру ў тэхналогіі як выратаванне, а Пас і Шыпер прадстаўляюць новую эру кантролю праз дадзеныя і інфармацыю, апярэджваючы тэму Metal Gear Solid 2. У 1984 годзе, праз 9 гадоў пасля падзей тэхнадэма Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes, дзе Mother Base была знішчаная падраздзяленнем шыфра XOF пад кіраўніцтвам Skullface'a, Big Boss выходзіць з комы. Κοιτάξτε με. Ён адразу становіцца мішэнню XOF. У бальніцы на яго нападаюць найміты і загадкавая ціхоня, Quiet. Але ён збягае з дапамогай таямнічага Ішмаэля. Снейк, не ведаючы праўду пра сваю асобу, пачынае аднаўляць сваю прыватную армію Diamond Dogs з дапамогай Казухіры Міллера ды рэвальвера Ацэлота. Big Boss адпраўляецца ў Афганістан і Афрыку, каб адпомсціць Skullface'у, які распрацоўвае Metal Gear Sahelanthropus і біялагічную зброю. Паразітаў, якія знішаюць носьбітаў пэўных моў, каб разбурыць заходні свет. Снейку дапамагаюць Ціхоня, Ді-Дог, Ді-Хорс і Ді-Волкер, такі міні-роботы. Ён ратуе Міллера, захопленага савецкімі войскамі, і змагаецца з элітнымі салдатамі XOF, чарапы. У пэўны момант на Mother Base успыхвае эпідэмія паразітаў, і Снейк вымушаны забіваць заражаных салдат, якіх ён сам вербаваў па ходзе ўсёй гульні. Усё дзеля таго, каб спыніць гэтую самую эпідэмію. Ціхоня, закаханая ў Снейка, аферуе сабой ці знікае ў залежнасці ад выбару гульца, каб выратаваць яго. Босс знішае Sahelanthropus і забівае Skullface'a, але помста не прыносіць спакою. Do it yourself. Mission complete, boss. I did it! Revenge!
У фінале раскрываецца шакавальная праўда. Снейк гэта не сапраўдны Big Boss, а ягоны двайнік, вядомы як Venom Snake, парамедык агаў з Ground Zeroes, якога падвергнулі гіпнозу і пластычнай хірургіі і ўжывілі фальшывыя ўспаміны. Сапраўдны Big Boss, якім увесь гэты час быў Ішмаэль, выкарыстаў Венама як прыкрыццё, каб пабудаваць Outer Heaven, нацыю наймітаў. Венам прымае сваю ролю, рыхтуючыся да падзей першай часткі Metal Gear Solid, дзе ён стане антаганістам. Сапраўдны Big Boss вяртаецца ў ЗША, камандуючы Foxhound, каб таемна развіваць Outer Heaven. Міллер, даведаўшыся аб падмане, расчароўваецца і далучаецца да Zero, пакляўшыся навучыць клона Big Bossa, каб спыніць бацьку. Ацелот вербуе іншага клона, Элая, будучага Liquid Snake для сваёй вайны. Metal Gear Solid 5 гэта літаральная дэканструкцыя міфа пра героя. Кадзіма хацеў, каб гульцы адчулі сябе фантомамі. Вайна сцірае ідэнтычнасць, але выбар прыняць сваю ролю гэта акт свабоды. Венам, як фантом, гэта метафора салдат, якія страцілі сябе ў вайне. Яго ілжывая ідэнтычнасць адлюстроўвае, як сістэмы выкарыстоўваюць людзей, раствараючы іх асобу. Паразіты, якія знішаюць мовы, гэта алегорыя, дзе культура і інфармацыя становяцца інструментамі кантролю. На двары 1995 год. Халодная вайна паміж ЗША і Савецкім Саюзам скончылася толькі пару гадоў таму. Дзве дзяржавы дамовіліся аб частковым раззбраенні, каб умацаваць мір і знізіць пагрозу ядзернай вайны. Але спакой аказаўся нядоўгім. Заходнія выведслужбы атрымалі звесткі аб распрацоўцы зброі масавага знішчэння у невялікай умацаванай вайсковай дзяржаве пад назвай Outer Heaven, размешчанай паблізу паўднёвай Афрыкі. Гэта быў прытулак для салдат і наймітаў з усяго свету. Кіраваў крэпасцю таямнічы найміт, асоба якога заставалася загадкай. Аднак выведка паказвала, у іх можа быць ядзерная зброя. Каб праверыць інфармацыю, урад ЗША адправіў у Outer Heaven атрад спецназа Foxhound. Big Boss, кіраўнік падраздзялення, накіраваў туды свайго лепшага аператыўніка, якога завуць Грэй Фокс. Ён жа Фрэнк Егер. Фокс паспяхова пракраўся ў крэпасць і сабраў дадзеныя аб мностве аб'ектаў, уключаючы інфармацыю аб распрацоўцы сакрэтнай зброі. Але місія правалілася. Фрэнк Егер быў захоплены, а яго апошняе паведамленне ўтрымлівала толькі два словы: Metal Gear. Пасля такога Big Boss прыняў рашэнне адправіць у Outer Heaven пачаткоўца Соліда Снейка. Для байцоў Foxhound гэтае рашэнне здалося дзіўным. Навошта даручаць гэтак небяспечную аперацыю неспрактыкаванаму агенту? Але Solid Snake і Грэй Фокс былі блізкімі сябрамі, таму Дэвід без ваганняў адправіўся ратаваць паплечніка і завяршаць яго місію. Пры падтрымцы Big Bossa па радыё Солід пракраўся ў крэпасць, вызваліў некалькіх палонных і ў выніку знайшоў Грэя Фокса. Той паведаміў, што гаворка ідзе не проста пра ядзерную зброю, а пра найноўшую распрацоўку Metal Gear. Велізарны чалавекападобны танк здольны запускаць ядзерныя ракеты з любой кропкі свету. Такую зброю трэба было знішчыць. Фокс адправіў Снейка на пошукі рускага вучонага Драга Петровича Маднера, стваральніка Metal Gear. Толькі ён ведаў, як знішчыць крокаход. Снейк, прабіваючыся праз горгаў і знішаючы тэхніку, у выніку знайшоў Маднера. Вучоны быў вымушаны працаваць на тэрарыстаў, бо тыя трымалі ў закладніках яго дачку, Элен. Маднер пагадзіўся дапамагчы Снейку пры умове, што той выратуе Элен. Пасля паспяховага выратавання дзяўчыны навуковец распавёў, як знішчыць Metal Gear. Трэба прымацаваць выбухоўку да яго ног, самага ўразлівага месца. Снейк адправіўся выконваць місію, але неўзабаве раскрыў шакавальную праўду. Лідарам Outer Heaven быў сам Big Boss, яго настаўнік і камандзір. Увесь гэты час ён гуляў двайную гульню, узначальваў Foxhound і адначасова кіраваў наймітамі. Менавіта таму ён адправіў пачаткоўца. Ён не верыў, што Solid зможа дайсці так далёка. Але Solid Snake справіўся. Ён знішыў Metal Gear, а пасля уступіў у бой з самім Big Boss'ам. У сутычцы Снейк перамог і збег з крэпасці, назіраючы яе поўнае знішчэнне. Аднак ці выжыў Big Boss? Аказалася, што Солід біўся не з самім босам, а з яго двайніком, чалавекам па імі Ахаў, больш вядомым як Venom Snake. А сапраўдны Big Boss застаўся ў цені, працягваючы будаваць уласныя планы. Снейк, узрушаны здрадай настаўніка, пакінуў Foxhound. Пазней ён працаваў агентам пад прыкрыццём у ЦРУ, затым наймітам, але ўсё больш расчароўваўся ў вайне. Далей Рой Кэмпбелл завербаваў Снейка для місіі ў Занзібар-Ленд. Свет сутыкнуўся з энергетычным крызісам, але навуковец Кіо Марф
стварыў мікраарганізм Олекс для вытворчасці нафты. Яго выкралі найміт Занзібар-Ленд, кіраваны Біг Босам, які таксама захопліваў ядзерныя матэрыялы і новы Metal Gear. Снейк, спадзеўшыся пазбавіцца ад кашмараў, пагадзіўся. У Занзібар-Ленд ён атрымаў дапамогу ад агента ЦРУ Холі Уайт і Казухіры Міллера, які расчараваўся ў Біг Босе. Снейк знайшоў Марва, але шлях да яго быў узарваны з дапамогай Metal Gear, якім кіраваў Грэй Фокс, які застаўся верным Біг Босу. Снейк усё ж таки перасек прорву і сутыкнуўся з доктором Драгам, які паведаміў пра смерць Марв, але паказаў на дадзеныя аб Олекс у шафцы. Даведаўшыся ад Холі, што Драг працуе на Біг Боса, Снейк адолеў яго. Паміраючы, Драг раскрыў, як знішчыць Metal Gear, падарваць яго ногі гранатамі. Снейк зрабіў гэта, перамог Фокса ў баі і сутыкнуўся з Біг Босам. Той спрабаваў пераканаць Снейка ў сваёй мары пра дом для салдат, але Снейк забіў яго імправізаваным агнямётам. Біг Бос, прызнаўшыся ў сваіх ідэалах, памёр, а Солід Снейк пакінуў Занзібар-Ленд, завяршаючы місію. У гэтай дылогіі Кадзіма паказвае, як салдаты, такія як Солід Снейк і Біг Бос, становяцца пешкамі ў гульнях палітыкаў і таемных арганізацый. Outer Heaven і Занзібар-Ленд – гэта спробы Біг Боса стварыць прытулак для салдат, якіх свет выкарыстоўвае і выкідае, падкрэсліваюць, што вайна пакідае ветэранаў без дома і сэнсу жыцця. Забойства Снейкам свайго настаўніка Біг Боса сімвалізуе разбурайную прыроду вайны, дзе нават блізкія сувязі рвуцца дзеля місіі. Metal Gear як зброя масавага паражэння адлюстроўвае страх перад ядзернай вайной, актуальны ў эпоху халоднай вайны, а гонкі ўзбраення, дзе тэхналогіі становяцца пагрозай чалавецтву, а салдаты толькі інструментамі для яе рэалізацыі, гэта ўсё абсурд. У 2005 годзе, праз 6 гадоў пасля падзей у Занзібар-Ленд, Солід Снейк, які жыў пустэльнікам на Алясцы, быў зноў завербаваны палкоўнікам Кэмпбелам для сакрэтнай місіі. Снейк, які пакутваў ад ПТСР і алкагалізму, пагадзіўся. Заданне заключалася ў пранікненні на востраў Шэдоў Мозес, дзе Фоксхаунд пад кіраваннем Ліквіда Снейка ўзбунтавалася. Яны захапілі ядзерны комплекс і пагражалі ядзерным ударам, калі не атрымаюць цела Біг Боса і $1 мільярд зверху. Таксама Снейк павінен быў выратаваць і закладнікаў, кіраўніка DARPA Дональда Андерсона і прэзідэнта ARM-Tech Кеннета Бейкера. У гэтай місіі Снейку дапамагалі доктар Наомі Хантер, яна ж лекарка, Мэй Лінк, аналітык, майстар Міллер, былы інструктар і палкоўнік Кэмпбел. Снейк пракраўся на востраў і даведаўся, што тэрарысты распрацоўваюць новы Metal Gear Rex. Ён выратаваў Андерсона, але той памёр ад сардэчнага прыступу, згадаўшы коду запуску. Затым Снейк выратаваў Бейкера, які таксама памёр ад прыступу, але паспеў расказаць пра Metal Gear Rex і даць дыск з дадзенымі. У ходзе місіі Снейк сустрэў Мерыл Сільверберг, якая з'яўляецца племянніцай Кэмпбела, і яны аб'ядналіся. Take a good look. You won't be seeing mirrors for a while. There won't be any chances to wash your face either. Yeah. This isn't a training exercise. Our lives are riding on this. There are no heroes or heroines. You lose, you die a dog's death. Yeah. На востраве ён сустрэў мноства праціўнікаў, у тым ліку і былых знаёмых з Фоксхаунд, якія перайшлі на бок Ліквіда. Сярод іх былі рэвальвер Ацэлот, майстар допытаў і стрэльбы з рыкашэтам, Вулкан Рэйвен, гіганцкі шаман-воін, снайпер Волф, таленавітая снайперша з трагічным лёсам, і Псіхамантес, тэлепат здольны чытаць думкі, і сюрпрыз-сюрпрыз кіборг-ніндзя, які апынуўся Грэем Фоксам. Снейк па чарзе біўся з кожным з іх, перажываючы псіхалагічны ціск і ўспамінаючы ўласнае мінулае. У бітве з Псіхамантесам, напрыклад, ён сутыкнуўся з тым, што той чытаў ягоныя думкі і маніпуляваў з прыняццем рэальнасці. Асабліва глыбокі след у Снейка пакінула сустрэча са снайпер Вулф. Яна была не проста ворагам, а таксама ахвярай вайны, дзіцем пустыні, выратаваным Біг Босам і знайшоўшым свой дом сярод такіх жа, як яна. Іхняя дуэль на снежным полі скончылася не трыумфам, а трагедыяй. Смяротна паранена, Вульф папрасіла Снейка даць ёй магчымасць памерці як салдату, а не сканаць ад ран. Выканаўшы яе апошнюю волю, Снейк яшчэ раз усвядоміў, што вайна ламае і губіць найбольш сумленных, пакідаючы пасля сабе толькі боль і пустэчу. Гэты урок стаў яшчэ адным цяжарам на яго нелёгкім шляху. Далей ён даведаўся, што майстар Міллер – гэта пераапрануты Ліквід. Ліквід выявіў, што ён клон Біг Боса і што вірус Фокс Дай, уведзены Наомі, забівае па генетычнаму коду. Thank you, Snake.
Now the detonation code is completed. Nothing can stop Metal Gear now. Master, what's going on? You found the key, and even activated the warhead for us too. I really must express my gratitude. What are you talking about? We weren't able to learn the DARPA chief's code. Even with Mantis' psychic powers, he couldn't read his mind. Then Ocelot accidentally killed him during the interrogation. In other words, we weren't able to launch the nuclear device, and we were all getting a little worried. Without the threat of a nuclear strike, our demands would never be met. What do you mean? Without the detonation codes, we had to find some other way. That's when I decided you might prove useful, Snake. What? Well, for starters, I had Decoy Octopus disguise himself as the DARPA chief. We thought we'd get the info from you, but there was Fox Die. You mean you had this plan from the beginning? Just to get me to input the detonation code? You didn't think you made it this far by yourself, did you? Who the hell are you? In any case, the launch preparations are complete. Once the world glimpses the power of this weapon, the White House will have no choice but to surrender the Fox Die vaccine to me. Their ace in the hole is useless now. Ace in the hole? The Pentagon's plan to use you was already successful in the torture room. Snake, you're the only one who doesn't know. Poor fool. Who are you anyway? I'll tell you everything you want to know. If you come to where I am, that is. Where are you? Very close by. Snake, that's not Master Miller. Campbell, you're too late. Master Miller's body was just discovered at his home. He's been dead for at least 3 days. I didn't know because my codec link with Master was cut off. But Mei Ling said his transmission signal was coming from inside the base. So who is it? Snake, you've been talking to... Me, dear brother. Liquid! How the... You've served your purpose. You may die now. Снейк дабраўся да Metal Gear Rex, але Ацелот выпадкова атакаваў яго. Снейк знішчыў Рекс з дапамогай Грэя Фокса, які выжыў як кіборг. У фінальнай сутычцы Солід перамог Ліквіда. Высветлілася, што патрыёты маніпулявалі падзеямі, а Наомі сястра Фокса. Снейк і Мерл збеглі, і Снейк вырашыў жыць пад новым імем. У гэтай часы бунт Ліквіда і Фоксхаунд – гэта пратэст супраць сістэмы, якая выкарыстоўвае салдат. Кадзіма паказвае, што войны і паўстання часта заснаваны на асабістых крыўдах, як, напрыклад, зайздрасць Ліквіда да Біг-боса і маніпуляцыях на кшталт патрыётаў, а не на высокіх ідэалах. Ліквід, нягледзячы на ролю антаганіста, падымае пытанне аб несправядлівасці. Ён лічыць сябе ніжэйшым клонам, што адлюстроўвае крытыку няроўнасці і дыскрымінацыі нават у генетычным кантэксце. А вірус Fox Die, у сваю чаргу, уяўляе сабой інструмент, які дазваляе ўраду кантраляваць непажаданых асоб. Дзеянне пачынаецца праз 2 гады пасля Shadow Moses у 2007-м. Solid Snake і Atacon, якія заснавалі арганізацыю Філантрапія, расследуюць стварэнне новага Metal Gear Ray, распрацаванага амерыканскімі марпехамі. Snake пранікае на танкер у Нью-Йорку, каб здабыць доказы. Яму гэта атрымоўваецца, але сітуацыя выходзіць з-пад кантролю. Танкер захопліваюць рускія найміты пад камандаваннем палкоўніка Гурловіча. А затым з'яўляецца рэвальвер Ацелот. Ацелот забівае лідара наймітаў, крадзе Рэй і топіць танкер, падставіўшы Снейка як віноўніка тэракту. Праз 2 гады пасля інцыдэнту мы знаёмімся з Райден, новым пратаганістам, агентам перадавога атрада Фоксхаунд. Яго місія гэта выратаваць прэзідэнта ЗША, захопленага тэрарыстамі Dead Cell, на ачышальным збудаванні Big Shell. Райдену па рацыі дапамагаюць яго камандзір, палкоўнік Кэмпбелл і ягоная дзяўчына Роуз. Паступова місія пачынае страшаць па швах. Райден сутыкаецца з невытлумачальнымі з'явамі. Яго загады становяцца ўсё больш абсурднымі. Напрыклад, Райдену па рацыі ад яго камандзіра, палкоўніка Кэмпбелла, загадваюць: Snake, they've input both detonation codes. The only way to stop the launch now is to use the card key to re-input the codes.
I can't complete this mission by myself. That man was not included in the simulation. Палкоўнік Кэмпбелл пачынае несці штосьці аб неабходнасці захаваць гульнявыя дадзеныя. Акрамя гэтага, некаторыя супернікі паводзяць сябе вельмі дзіўна і ненатуральна. Яны пачынаюць рухацца прамалінейна. Фразы зацыкліваюцца, а дзеянні нелагічныя. І гэта далёка не з-за тэхналагічных абмежаванняў гульні. Далей ён сустракае загадкавага Айрона, які з'яўляецца замаскіраваным Солідусам Снейкам. Кульмінацыя надыходзіць, калі высвятляецца, што ўсё, што адбываецца, гэта сімуляцыя. Big Shell на самой справе з'яўляецца Арсенал Гірам, гіганцкай падводнай крэпасцю, якой увесь гэты час кіраваў штучны інтэлект Уладар. Мэтай сімуляцыі S3 Selection for Societal Sanity была не праверка Райдена, а праграмаванне грамадства. Патрыёты праз відэагульню хацелі адпрацаваць тэхналогію кіравання масамі з дапамогай кантролю інфармацыі, прадказваючы і фарміруючы трэнды, каб кіраваць гісторыяй. Can I ask you something? Who am I, really? I wouldn't know. But we're going to find out together, aren't we? Oh. Yeah. See me for what I am, okay? I know. Metal Gear Solid 2 лічыцца адным з самых смелых і правакацыйных праектаў Хідэа Кадзімы, які многія фанаты і крытыкі называюць майстэрскім прыкладам аўтарскага тролінга. Роля Райдена была ключавой у гэтым плане. Яго першапачаткова ненавідзелі гульцы, якія чакалі Снейка, але менавіта ён гэта ідэальны аватар для гульца 21 стагоддзя. Ён не з'яўляецца супергероем. Ён хутчэй такі звычайны чалавек, які заблытаўся ў струмені лічбавай інфармацыі. Ім кіруюць чужыя наратывы, і ён шукае сваю ўласную праўду. Гісторыя Рэйдена як дзіцяці салдата з Ліберыі падкрэслівае, як вайна разбурае дзяцінства і пакідае невылечаныя траўмы. Яго барацьба з Солідусам – гэта спроба выйсці за рамкі мінулага, але Кадзіма паказвае, што вайна пакідае след назаўжды. А план S3 патрыётаў – гэта алегорыя на лічбавую эру, дзе інфармацыя фільтруецца для кіравання грамадствам. Кадзіма прадказаў пагрозу дэзінфармацыі і кантролю праз інтэрнэт, што актуальна ў эпоху сацыяльных сетак і алгарытмаў. У 2014 годзе свет змяніўся. Войны – гэта бізнес прыватных ваенных кампаній, якія кантралююцца нанамашынамі. Тым часам Solid Snake паскорана старэе. Ён атрымлівае заданне ад Кэмпбелла забіць Ліквіда, якога мы таксама ведаем як Ацэлота. Ён жа лідар Outer Heaven. Солід з дапамогай Атакона і Райдена пранікае ў зоны канфліктаў. Ён сустракае Мэрыл, вядучы ўрад Патрол, і Драбіна, гандляра зброяй. Solid Snake даведваецца пра патрыётаў, якія пры дапамозе штучнага інтэлекта кантралююць свет. Ліквід плануе знішчыць яшчэ і з дапамогай Guns of Patriots, альбо зброя патрыётаў. Snake змагаецца з Beauty and the Beast Unit. Яны ж падраздзяленне прыгажуня і пачвара. Падчас адной цяжкай бойкі Райден ратуе Снейка, але застаецца паранены.
Наомі раскрывае, што Снейк носіць мутаваны Фоксдай. Снейк пранікае на Shadow Moses, перамагае Вэмпа. Think again. Sorry, but that won't work this time. На Outer Heaven ён перамагае босаў, але Ліквід актывуе план. Now, run. Look at me. You still have your youth. Don't waste it. You can start over. From here on, this is my fight. We tore the world apart. Made your life a living hell. It's my duty to put an end to all of this. All right. I'll make sure they don't get through. Снейк загружае вірус, які знішае штучны інтэлект. Ліквід б'ецца з Солідам і памірае. Тым часам Сані модыфікуе вірус, захаваўшы цывілізацыю. Снейк спрабуе пакончыць з сабой, але сустракае Біг Боса, які тлумачыць праўду. We are beasts, created by man. Unless the light is put out, the shadows cannot be erased. So long as there is light, erasing shadows will do no good. I am Liquid's doppelganger, and you are his. Just like your father. You're pretty good. You're pretty good. Pretty good. Драбін працаваў на патрыётаў. Снейк забівае Еву і Ацелота вірусам. Цела Біг Боса было ў коме, але адноўлена. Біг Бос забівае Зіро і памірае ад віруса. Live for yourself. And find a new lease on life. Boss, you only need one snake. No. The world would be better off without snakes. This is good, isn't it?
Праз нейкі час Мэрыл выйшла замуж за Джоні, які быў закаханы ў дзяўчыну яшчэ з інцыдэнту на Shadow Moses. Мэрыл нарэшце даравала свайму бацьку і нават попрасіла, каб ён правёў яе пад алтар. Райдена пасля перамогі над патрыётамі адправілі ў бальніцу, дзе забяспечылі новым кібернетычным целам са штучнай скурай, што надало яму больш чалавечы выгляд. Пакуль ён быў у бальніцы, ён уз'яднаўся са сваёй былой нявестай Размары, бо, як высветлілася, ейны шлюб з Кэмпбелам на самой справе быў фіктыўным і толькі для таго, каб абараніць дзяўчыну і ейнага сына ад патрыётаў, ну і каб тыя не маглі выкарыстоўваць іх у якасці рычага супраць Райдена. У Роуз не было выкідка, яна спецыяльна схлусіла Джеку, але цяпер яна раскайваецца і разумее, што гэта было несправядліва. Райден, нарэшце даведаўшыся, што ў яго ёсць сын і яму зараз ёсць за што змагацца і дзеля чаго жыць, даруе Роуз і клянецца, што больш ніколі не ўцячэ ад сваёй сям'і. А што тычыцца Соліда Снейка, ён нарэшце вырашыў кінуць паліць і пражыць рэшту сваіх дзён з самымі блізкімі яму людзьмі, Атаконам і Сані. Стары салдат вырашыў пражыць столькі, колькі яму накавана, і асабіста ўбачыць, што будзе далей чакаць гэты новы свет, які ён дапамог стварыць. А Атакон, які ўзяў апеку над Сані, вырашыў захаваць усё жыццё Снейка, каб будучыя пакаленні ведалі пра подзвігі легендарнага героя. Свет 14-го года, дзе войны вядуць прыватныя кампаніі пад кантролем нанамашын, паказвае, як вайна стала камерцыйнай індустрыяй. Кадзіма крытыкуе мілітарызацыю, дзе чалавечае жыцці толькі рэсурс для прыбытку. Снейк, які старэе і хварэе, не апускае рукі і працягвае змагацца, але яго фінальны выбар жыць дзеля блізкіх Атакона і Сані падкрэслівае, што каханне і сувязь важней вайны, і нават у свеце канфліктаў ёсць месца надзеі. Што тычыцца патрыётаў, як сеткі ШІ, якая кіруе эканомікай, вайной і грамадствам, гэта метафора на глобальныя сістэмы кантролю, такія як карпорацыі альбо дзяржавы. Сустрэча Снейка з Біг-босам і смерць Зіро паказваюць, што нават магутныя сістэмы руйнуюцца, калі людзі бяруць адказнасць за свае дзеянні. Кадзіма падкрэслівае, што чалавечая свабода магчымая толькі праз перадоленне мінулага. Мінула 4 гады пасля падзення патрыётаў і заканчэння глобальнага кантролю нанамашынамі. Свет змяніўся, але не ў лепшы бок. Войны сталі чыстым бізнесам, прыватныя ваенныя кампаніі квітнеюць, эксплуатуючы канфлікты ў краінах, якія развіваюцца для прыбытку. Райден, былы салдат і кіборг, цяпер працуе ў Maverick Security Consulting, невялікая ПВК, якая спецыялізуецца на абароне. Ён пакінуў мінулае ззаду, засяродзіўшыся на сям'і, жонцы Роуз і ягоным сыне, і выкарыстоўвае свае навыкі для добрых спраў. Аднак ягонае цела – гэта высокатэхналагічны пратэз, які нагадвае пра траўмы мінулага. Райден атрымлівае заданне ахоўваць прэм'ер-міністра афрыканскай краіны падчас візіту ў Абхазію. І нейкі час усё ідзе гладка, пакуль не ўмешваецца Desperado Enforcement, агрэсіўная ПМК, якая імкнецца дэстабілізаваць рэгіёны для стварэння попыту на свае паслугі. Іх лідары – гэта кіборгі з унікальнымі здольнасцямі. Сандман, сенатар Стывен Армстронг, устойлівы палітык, Джетстрім Сэм, самурай з кодексам гонару, Містрал, жанчына з мноствам канечнасцяў, Монсун, філосаф з магнітнымі здольнасцямі і Сандаунер, брутальны забойца. Падчас нападу прэм'ер-міністр забіты, а Райден пераможаны Сэмам у дуэлі, страціўшы вока і руку. Высвятляецца, што Дэспірада крадзе мазгі дзяцей для эксперыментаў па стварэнні кіборгаў-салдат, крыху адсылаючы да мінулага Райдена, як дзіцяці салдата ў Ліберыі. Райден выжывае дзякуючы паляпшэнням ад доктара Вільгельма Дог Фоукса, і вяртаецца з новым, больш магутным целам Джек the Ripper, альбо Джек Патрашыцель, які абуджае яго цёмны жорсткі бок. Матываваны помстай і жаданнем выратаваць дзяцей, ён пачынае паляванне на Дэспіраду. Пачатку Райден змагаецца з Блейд Волф, робатам-сабакам, якога пазней пераграмуе на свой бок. Затым ідзе ўжо класічная серыя баёў. У Мексіцы ён перамагае Містрал, у Каларада Монсуна, у Пакістане Сандаунера. Кожны босс раскрывае сваю філасофію. Містрал бачыць у вайне сям'ю, Монсун мема эвалюцыю, ідэі як вірусы, Сандаунер чысты прыбытак ад хаосу. Райден даведваецца, што Дэспірада
Дэспирадо спансуе сенатор Армстронг, амерыканскі палітык, які імкнецца распаліць вайну ў ЗША для перавыбрання. Той выкарыстоўвае нанамашыны для ўзмацнення салдат. Райден сутыкаецца з Сэмам у паядынку, перамагае яго і даведваецца пра ягоны кодекс гонару. Фінальная бітва адбываецца на ваеннай базе. Райден нішчыць Metal Gear Excelsus, гіганцкага робота, і змагаецца з Сэмам, узмоцненым нанамашынамі. Typical politician. Big promises, but all talk. What? Jumpstart the economy? What a load of bullshit! All you care about is lining your own pockets. That and your approval ratings. You've got no principles. Just like all the rest. If America's gone to shit, you're just another maggot crawling in the pile. All right, the truth then. You're right about one thing. I do need capital and votes. Wanna know why? I have a dream. What? That one day, every person in this nation will control their own destiny. A land of the truly free, damn it. A nation of action, not words, ruled by strength, not committee. Where the law changes to suit the individual, not the other way around. Where power and justice are back where they belong. In the hands of the people! Fuck all these lunatic lawyers and chicken shit bureaucrats! Fuck this 24/7 internet spew of trivia and celebrity bullshit! American pride! Fuck the media! America's diseased, rotten to the core. Need to pull it out by the roots. Wipe the slate clean. Burn it down! Weak will be purged, and the strongest will thrive. Free to live as they see fit. They'll make America great again! What the hell are you talking about? You still don't get it. I'm using war as a business to get elected! So I can end war as a business. My new America. People will die and kill for what they believe. Not for money, not for oil. Not for what they're told is right. Every man will be free to fight his own wars! Сэм гіне, але не без эпічнасці і стаўшы мемам фразай. Nanomachine, son. Што падкрэслівае абсурднасць звышчалавечай сілы. Далей Райден ратуе дзяцей, але яго цёмны бок абудзіўся. Ён усведамляе, што гвалт гэта частка яго і вырашае выкарыстоўваць свае навыкі як інструмент справядлівасці. Але такім чынам ён рызыкуе скаціцца ў вар'яцтва. Гульня заканчваецца, калі Райд сыходзіць у закат, гатовы да новых бітваў, але з намёкам на магчымы працяг. І хоць Кадзіма не наўпрост рэжысыраваў гэтую частку Metal Gear, ён ухваліў яе як спін-офф, які падкрэслівае абсурднасць вайны. Праз гіпертрафаванне гвалту і мемаў, як фраза Армстронга, ён паказвае, што вайна гэта не гераізм, а цынічны цыкл, дзе ідэі мемы апраўдваюць зверствы. І асноўная фішка ў тым, каб гульцы атрымлівалі асалоду ад экшана, але потым задумаліся аб яго маральнай цане. Дэспирадо і Армстронг гэта сатыра на амерыканскі мілітарызм. Сенатар хоча зрабіць Амерыку
вялікай зноў праз вайну, эксплуатуючы трэція краіны. Аўтары яўна крытыкуюць звышдзяржавы, якія дэстабілізуюць рэгіёны для прыбытку, адсылаючы да рэальных канфліктаў і ролі ПВК ў іх. Монсун уводзіць канцэпцыю мемаў, ідэй, якія распаўсюджваюцца як вірусы, якія фарміруюць паводзіны. Гэта палітычная алегорыя на прапаганду і сацыяльныя сеткі. Войны распальваюцца не фактамі, а віруснымі ідэямі. Кібаргізацыя салдат падымае пытанне, ці паляпшаюць тэхналогіі чалавека, альбо ператвараюць машыну. І па праходжанні гульні гэта сапраўды пакідае ўражанне. Калі ты кучамі забіваў, здавалася б, звычайных ворагаў, як у любой іншай гульні, а потым высвятлялася, што гэта ўсё ў прынцыпе нармальныя людзі, якім проста ўжывілі нейкі чып. І тэарэтычна іх яшчэ можна было выратаваць. Да і сам Райден змагаецца за чалавечнасць, але ягоная сіла ад пратэзаў, што таксама з'яўляецца разважаннем аб тым, як карпарацыі манетызуюць цела. У завяршэнне давайце паглядзім, як больш папулярныя відэагульні фармуюць наше ўспрыманне вайны. Такія франшызы, як Call of Duty, Battlefield, Medal of Honor альбо Ghost Recon часта ператвараюць вайну ў відовішчны атракцыён. Звычайна гэта гісторыя пра гераічнасць салдат, эпічнасць бітвы і медалі за подзвігі. Але за гэтым фасадам нярэдка хаваецца нешта падобнае да прапаганды мілітарызму. Напрыклад, Call of Duty неаднаразова абвінавачвалі ў цесных сувязях з тым жа амерыканскім ваенным комплексам. Падобныя гульні часцей прадстаўляюць вайну як захапляльную прыгоду, а зброю як крутую цацку. У супрацьвагу гэтаму Metal Gear Solid ад Хідея Кадзімы робіць акцэнт на антываеннай маралі. Тут вайна гэта не подзвіг, а трагедыя, дзе салдаты становяцца пешкамі ў гульнях палітыкаў, а тэхналогіі на кшталт самога Metal Gear сімвалізуюць ядзерную пагрозу як нешта страшнае, ад чаго немагчыма абараніцца. Кадзіма спалучае заходнюю эстэтыку шпіёнскіх трылераў з азіяцкай філасофіяй, натхнёнай японскай культурай. Гэта можна параўнаць з той жа Гадзілай. Алегорыя ядзернай траўмы Хірасімы і Нагасакі. Яго гульні прымушаюць задумацца, хто выйграе ад канфліктаў, чаму мы прымаем гвалт як норму. Праз складаныя сюжэты, маральныя дылемы і разважанні аб свабодзе волі Кадзіма паказвае цэну вайны, страту чалавечнасці, боль здрады і пустэчу помсты. І калі б такія творы, як Metal Gear Solid, былі больш папулярнымі, чым звычайныя шутары, якія прасаляюць мілітарызм, магчыма, мы б часцей задаваліся пытаннямі аб прыродзе канфліктаў. Усім велізарны дзякуй за прагляд. Спадзяюся, што гэты разбор серыі гульняў Metal Gear Solid давёўся вам цікавым ці прымусіў вас задумацца аб чымсьці. Калі вам спадабалася, паставце падабайку. Гэта вельмі дапамагае прасоўваць відэа. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя разборы, і калі хочаце падтрымаць стварэнне падобнага контенту, спасылка ў апісанні альбо праз QR-коды. Ваша падтрымка ў любым выглядзе дае мне сілы капацца ў лоры і дзяліцца гэтым з вамі. Гуляйце свядома і да новых сустрэч неўзабаве, а я пайду пакуль у новы ремейк трэцяй часткі згуляю.